«191 дзень пратэстаў за сыход Лукашэнкі, свабодныя выбары, спыненне гвалту і вызваленне палітвязняў, а таксама за пакаранне ўсіх злачынцаў, якія сілаю і крывёю мірных грамадзянаў утрымліваюць уладу ў Беларусі. Я, Валер Руселік, вітаю гаспадарства на Белсаце. Прапановваю разам падсумаваць гэты тыдзень. Долучайся! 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 Сегодня, в день Святого Валентина, мы, жыхары города Жодина, хочем признаться в любви нашей вольной и незалежной Беларуси. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живи Беларусь! Живи вечно! Живи вечно! Живи вечно! Живи вечно! Живи вечно! За всю гісторыю існавання нашага тэлеканалу адносіны з рэжымам Лукашэнкі ў Белсату ніколі не былі хаця б нейтральнымі. Зрэшты, дыктатура наогул мае гэткую ўласцівасць не любіць незалежную журналістыку. Як і ўсё, зрэшты, непадкантрольнае ды незалежнае. Між тым, калі раней белсатаўцаў толькі штрафавалі, затрымлівалі, кідалі на сотні арышту, то цяпер за свабоду слова намагаюцца прыцягнуць да крымінальнай адказнасці. На гэтым тыдні ў аўторак распачалося судзілішча над нашымі калегамі Дар'яй Чульцовай і Кацярынай Андрэевай. Дашу і Кацю, якія вялі стрым з акцыі ўшанавання памяці забітага Рамана Бандарэнкі, якія знаходзяцца за кратамі ад 15 лістапада. Вось ужо 3 месяцы. Вінавацяць у арганізаванні масавых беспарадкаў. За гэта нашым калегам пагражае да 3 гадоў турмы кожнай. Канешне ж, віны, якой насамрэч няма, Даша і Каця не прызнаюць. Пра першы дзень судзілішча распавядзе ўжо зараз Галіна Абакунчык. Падтрымаць Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову ў суд прыйшлі дзесяткі журналістаў, палітыкаў, актывістаў і проста неабыякавых людзей. Каля суда іх сустрэла спецтэхніка, на ўваходзе ўзмоцнены кантроль і спецслужбоўцы ў калідорах. Ведаю, што Кацярына чалавек, які не здольны, в прынцыпе, здзейсніць нейкае правапарушэнне, тым больш злачынства. Ну а за працу журналіста, за тое, што вядзеш здымкі не ў закрытай зоне, за это, по-моему, ніякі кодекс кару не прадугледжвае. Тое, што я чытаў, ніяк не падпадае ні пад якія пакаранні. Канешне, гэта спроба ціска. У судовую залу прапусцілі толькі блізкіх сваякоў з адвакатамі, прадстаўнікоў дзяржаўных тэлеканалаў і некалькі незалежных журналістаў. Прычына – нібыта нястача месцаў і патрэба захоўваць каронавірусную дыстанцыю. Галоўны вынік першага дня суда даведваліся ад сваякоў. Журналісткі не прызналі віны, як не вераць у яе і іх блізкія. Цирк. У меня такое ощущение, что цирк. Все улыбаемся. Не знаю, чем все закончится, пока ничего не могу сказать. Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову затрымалі 15 лістапада ў доме пры плошчы Пераменаў, калі журналісткі вялі рэпартаж пра разгон жалобнай акцыі да знішчэння мемарыялу памяці забітага Рамана Бандарэнкі. Абедзвюць вінавацілі ў крымінальным злачынстве, нібыта з арганізацыю і рыхтаванне дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. У прыватнасці, журналісткі быццам бы спынілі працу грамадскага транспарту і гэтым нанеслі дзяржаве шкоду памерам больш за 11 000 рублёў. Муж Кацярыны Андрэевай, журналіст Ігор Ільяш, быў у судзе сведкам. Абсолютно ніякіх доказаў супраць Кацярыны не агучвалася, і я ўпэўнены, не будзе агучаны. Просто все гэта сфабрыкаваная палітычная справа.
Паводле артыкулу 342 крымінальнага кодексу журналісткам пагражае да 3 гадоў зняволення. Але пераслед Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай дасведчаны палітык, які прыйшоў падтрымаць журналістак, таксама называе не крымінальным, а палітычным. Заказны палітычны працэс, таму ў мяне няма спадзеву, што нехта з 1100 суддзей, які ёсць сёння ў Беларусі, яны маюць маральнае права называцца суддзёй. Цягам дня ў судзе слухалі сведкаў. Працяг працэсу супраць журналістак у судзе Фрунзенскага раёну адбудзецца 16 лютага. Ужо зараз з намі на відэасувязі з Менску таксама наш калега, журналіст, публіцыст, муж Кацярыны Андрэевай, Ігар Ільяш. Ігору, вітаем цябе. Вітаю. Ігору, на пачатку вось за гэтае хаця б некалькі дзён, магчыма, нейкія яшчэ навіны былі ад Каці, магчыма, ад Дашы таксама, калі ты ведаеш. Ніякіх навінаў ад Каці і Дашы не было. Напэўна, яны рыхтуюцца зараз, таксама чакаюць суду, працяга суду. І тым больш, што наколькі зразумела з заяваў суддзі, імаверна, ўжо будуць судовыя спрэчкі ў аўторак. І цалкам магчыма, што таксама і апошняе слова. Я думаю, што Каця і Даша зараз у тым ліку рыхтуюць сваё апошняе слова. Паслухай, Ігору, сёння ты апублікаваў сябе на Фейсбуку сценаграму выступу Каці якраз на першым судовым паседжанні. Я хацеў бы зацытаваць самы пачатак гэтага выступу. Я абсалютна не вінаватая ў тым злачынстве, якое мне інкрымінуюць. Свой пераслед я лічу палітычна матываваным, а справу супраць мяне сфабрыкаваная ад пачатку і да канца. Гэта прымітыўны акт помсты спецслужбаў за маю прафесійную дзейнасць, за добрасумленнае выкананне абавязкаў журналіста. Канец цытаты. Вось уласна наконт першага дня суду, на якім ты быў, як бы ты ацаніў, наколькі вось сам характар гэтага судзілішча, гэтага суду над Кацяй і Дашай адпавядае характару абвінавачвання, характару гэтай крымінальнай справы, абсалютна сфабрыкаванай супраць іх? Мы пабачылі, насамрэч, першы дзень суду тое, што і чакалі пабачыць. Тое, што ніякіх доказаў супраць Каці і Дашы не было. Былі апытаны ў судзе 7 сведкаў, гэта ўсе сведкі, якія прысутнічаюць у матэрыялах справы на дадзены момант, і ўсе яны распавядалі пра што заўгодна, але толькі не пра тое, што тычыцца непасрэдна абвінавачання супраць Кацярыны і Дар'і. Напрыклад, самы такі яскравы момант, гэта першы сведка, які такі шчыры прыхільнік Лукашэнкі, які 15 лістапада тэлефанаваў у міліцыю, скардзіўся на акцыю пратэсту. Вось ён распавядаў, што бачыў гэту несанкцыянаваную акцыю, але не бачыў Кацярыну і Дар'ю, не чуў пра стрым і нават ніяк не звязвае гэтыя две з'явы: стрым Каці і Дашы і акцыю пратэста. І гэта чалавек, якога следства і пракуратура імаверна пазіцыянуе як сведку абвінавачання, сведку боку абвінавачання. То бок абсурдная справа. Усе астатнія сведкі таксама казалі пра тое, што або яны не бачылі і не ведаюць, што рабіла Каця, як, напрыклад, таксіст, які проста іх падвёз да гэтай плошчы перамен, або як гаспадары той кватэры, адкуль яны вялі стрым, сказалі, што нічога супрацьзаконнага, нічога супрацьзаконнага яны не здзяйснялі, а калі б нейкія іх дзеянні выклікалі падазрэнне з боку гаспадароў кватэры, то, напэўна, яны б папрасілі іх сысці і наогул бы не пусцілі б у кватэру. Як на гэты абсурд, найперш рэагавалі Каця і Даша ў судзе, як яны ввогуле трымаліся, як рэагавалі на працэс? Яны выдатна трымаліся, і для мяне, як для мужа, было вельмі важна ўбачыць, што Каця знаходзіцца ў добрай эмацыйнай і фізічнай форме, у яе проста гарэлі вочы, бачна, што яна максімальна мабілізаваная, што у яе бадзёры настрой, і Дар'я таксама вельмі моцна трымаецца, вельмі добра трымаецца, і гэта самае важнае, мне здаецца, самае важнае, што мы пабачылі на першым дні працэсу, бо нашыя калегі Каця і Даша, яны не зламаныя, яны адстойваюць свае прынцыпы, адстойваюць сваю невінаватасць і гатовыя змагацца і надалей.
Я вось так разводжу вось гэтыя рэакцыі на працэсы. Я адмыслова асобна пытаюся, каб паспрабаваць зазірнуць наперад, як рэагавалі на гэты абсурд, на гэтыя абсурдныя сведчанні, на гэта адсутнасць хоць якіхсьці доказаў віны Каці і Дашы, уласна, суддзя і абвінаваўчы бок. Ну, я не был на процессе от самого початку, бо я как сведку меня запустили только после обеду, и тогда я мог назирать за реакциями судьи и представницы прокуратуры, и можно побачить было, что, так бы мовить, представницы прокуратуры вельми нервуются. Это было особливо бачно, когда Катя промовляла свою промову, где напрост сказала про політичный характер справы, и где ось по пунктах разбивала все закиды і бок абвінавачання і вельмі пераканаўча гэта рабіла, і было бачна, што прадстаўніцы прокуратуры больш няма чаго ей сказаць, бо насамрэч вся справа гэта галаслоўныя, нічым не абгрунтаваныя тэзісы. Фактычна проста следства пастанавіла прызнаць белае чорным і не збіралася неяк гэта даказваць. Ведаеце, адзін з людзей, якія прысутнічалі на працэсе, ён мне, гэты чалавек пасля суду сказаў, кажа: Ігор, я спадзяваўся ўбачыць там нейкага лжэсведку, які б сказаў: ну вось, гэта ва ўсім вінавата Каця і Даша, гэта яны зрабілі, ну нешта такое, нейкае лжэсведчанне, нейкай сфабрыкаваны доказ. Але нічога гэта не было, нічога такога не было ў суде. Наогул не было ніякіх доказаў. То бок ёсць проста прамова прадстаўніцы прокуратуры, якая сцвярджае, што вось яны зрабілі ўсе гэтыя незаконныя дзеянні, але гэтае сцверджанне, гэтыя тэзісы, ну нічым не падмацоўваюцца абсалютна. Яна просто ні на што не спасылаецца ў сваёй прамове. Ігору, паслухай, а вось ўсё-такі наконт гэтай рэакцыі пракурора абвінаваўчага боку, на твою думку, вось нарвуецца чаму? Таму што нарвавалася чаму? Таму што перажывала, што вырак абвінаваўчы можа разваліцца, і наколькі ввогуле ты дапускаеш гэткую імавернасць, альбо папросту гэта як чэрці, якія баяцца вось святой вады, там, альбо там крыжа, так і тут вось гэтыя людзі, служкі рэжыму Лукашэнкі, гэтак баяцца праўды, што праўда, хай нават і ў такой абмежаванай прасторы яна ўсё-такі гучыць. Чым можна патлумачыць? Чаго ім нарвавацца-то? Ну, тут, конечно, складана разважаць на гэтую тэму. Ну, самае галоўнае, ну, трэба разумець, што і пракуроры, суддзя, і следчыя, які вялі гэтую справу, ну, цудоўна разумелі, што Каця і Даша ні ў чым не вінаватыя, што не было такого злачынства, в прынцыпе, наогул. Не то, што яны яго не зрабілі. Такого злачынства не існавала як фактаў, в прынцыпе. Вось, яны цудоўна разумеюць, што гэта незаконныя дзеянні, і, канешне, для іх, я думаю, вельмі іх закранае то, як трымаецца Каця і Даша, як яны трымаюцца, і іх закранае той рэзананс, та салідарнасць, якую яны бачаць вакол гэтага працэса. Я думаю, калі спецслужбы распачыналі пераслед Каці і Дашы, яны не разумелі, які гэта будзе рэзананс, якая будзе хваля салідарнасці. І гэта, я думаю, яшчэ раз дэманструе, наколькі гэтыя людзі, наколькі ўлада адарвалася ад рэальнасці. Яны проста не разумеюць, як працуе інфармацыйная нават прастора, не разумеюць, што такое салідарнасць. І таксама вельмі такая яскравая дэталь, тое, што абмяжоўвалі ўваход журналістам, абмяжоўвалі, в прынцыпе, ўваход у судовую залю, нібыта праз каранавірус, як у нас цяпер заўсёды на гэта спасылаюцца, і пускалі першую чаргу журналістаў расійскіх СМІ дзяржаўных і журналістаў лукашэнкаўскіх СМІ, дзяржаўных прапагандыстаў. Яны, імаверна, думалі, што такім чынам яны створаць нейкую інфармацыйную вакуум, інфармацыйную блакаду вакол гэтага працэса. Але, ну, гэта зноў жа дэманструе, наколькі яны проста не разумеюць, як працуе інфармацыйная прастора. І не гледзячы на гэтае мелкае паскудства, скажем прямо, ўсё роўна працэс атрымаў вялікі розгалас. Усе ўбачылі абсурднасць і ганебнасць
гэтага абвінавачання, і ва ўсіх беларускіх СМІ гэта была топавая тэма, суд над журналістамі, і шматлікія міжнародныя заходнія СМІ гэтая навіна таксама трапіла. І гэта яшчэ раз дэманструе, што, конечно, яны ў такіх умовах нервуюцца, бо яны не просто робяць злачынства, яны робяць гэта злачынства з міжнародным рэзанансам. Натуральна іх гэта нервуе. Ты ведаеш, Ігору, я прыгадваю той самы дзень, мы вось калі адсюль з Варшавы сачылі за працэсам, і калі пайшла інфармацыя, што незалежных журналістаў не пускаюць, а пускаюць вось гэтых прыкарытных, то мы з калегамі жартавалі, што якраз запускаюць тых, каго асабліва і не шкада. Ну а калі сур'ёзна, то, канешне, хацелася паўтарыць за табой твою думку, што вось лукашысты, яны хацелі такім чынам гэтым працэсам сярод інша напалохаць усіх астатніх, а Каця і Даша, за што ім вялікі гонар і слава, яны якраз сваім прыкладам паказваюць, што можна і варта не баяцца ўсёй гэтай гнілой сістэмы. Ігору, дзякуй вялікі табе за сённяшнюю размову. Трымайся, і ў тваёй асобе таксама словы падтрымання ўсім блізкім і сваякам Каці і Дашы. Ну а я спадарству нагадаю, Ігор Ільяш, журналіст, таксама муж Кацярыны Андрэевай, быў з намі на відэасувязі з Менску. Ну і працяг гэта судзілішча над нашымі калегамі Кацярыны Андрэевай, Дар'яй Чульцовай адбудзецца ўжо 16 лютага. А 19 лютага расправа пад выглядам суду пачнецца і над яшчэ адной нашай калегай, журналісткай тут Бай Кацярынай Барысевіч, а таксама над лекарам Арцёмам Сарокіным, якія распавялі, што ў крыві забітага Рамана Бандарэнкі не было алкаголю, чым абверглі цынічную хлусню Лукашэнкі да ягоных служак. Кацярыну і Арцёма затрымалі 19 лістапада і адтуль трымаюць за кратамі. Пры гэтым справы аб забойстве Рамана Бандарэнкі, я падкрэслю, дагэтуль не завялі. А яго маці не мае доступу да матэрыялаў праверкі. Ну, вот это Катина рабочее место. Здесь все ждет Катю. Ждем ее возвращения. Ну, вот здесь фотография с дочкой. Дочке уже 18 лет. 18 лет Даша отметила тогда, когда мама была за решеткой. Самое возмутительное в этой истории – это то, что погиб человек. Это была насильственная смерть. И по этому факту не то, что никто не задержан, не возбуждено даже уголовное дело, а журналист, который написал о том, что погибший был трезв, и доктор, который эту информацию подтвердил, сейчас уже 3 месяца находится за решеткой, сейчас их будут судить. Боже мой, Катю за что? Это просто кристальной честности, порядочности и соблюдения вообще всех правил, всех нюансов журналистики человек. Это образец просто. Я Кате очень благодарна за ее смелость, за то, что она это сделала. Вот. Потому что я не хотела бы, чтобы имя Романа осталось как пьяницы, дебошира, алкоголика, наркомана. Лично со мной Катя не связывалась, но она связывалась с членами моей семьи. То есть я дала разрешение членам моей семьи, если кто-то будет связываться, спрашивать, то давайте добро. Потому что я тогда была просто не в том психологическом состоянии, чтобы разговаривать с журналистами и так далее. То есть у меня был стресс, психологическое такое состояние не совсем хорошее. Но я знаю, что она связывалась с членами моей семьи. Да. Поэтому, она не нарушила ничего, никакой закон. Барысевич не стала обращаться за информацией к официальным органам и организациям, а склонила врача к разглашению врачебной тайны. Она не подстрекала врача в разглашении медицинской тайны. Она, по сути, выполняла свою работу, задавала стандартные вопросы, узнавала информацию, что, по сути, является ее обязанностью в соответствии с законом о средствах массовой информации. Катя, на самом деле, вот сейчас из ее писем из тюрьмы очень это видно.
Она такая юморная, она такая со стержнем, она такая, я бы даже сказала, юмор с сарказмом, да, по-хорошему. И человек, который умеет видеть красоту в мелочах, в деталях, может быть, именно это помогает ей там держаться и как-то выживать. Екатерина расценивает предъявленные обвинения как абсурдные. То есть, по сути, если коротко, ее позиция заключается в том, что она как журналист просто выполняла свою работу. Вот, и действительно, мне к ее защитнику представляется, что это была абсолютно стандартная ее работа. Я с ужасом жду, честно признаюсь, 19 ноября, день суда. Мы, конечно, хотели бы поехать. Не знаю, будет ли открытый суд или закрытый. Но, наверное, все равно хотя бы будем присутствовать, да, как-то там поближе к Кате. Может быть, удастся ее увидеть. Я действительно с ужасом жду, хотя Катя вот в письме приказала нам не плакать, не быть бодрыми, поддерживать, если это удастся в суде. Я не знаю, чего ждать. Что касается возможности оправдательного приговора, здесь я могу сослаться на официальную статистику. В Республике Беларусь только порядка 0,1% оправдательных приговоров. Разумеется, в данной ситуации сложно надеяться, что именно наш случай подпадет вот этот маленький процент. Ну што ж, пасля ўсіх гэтых судзілішчаў, таксама, канешне ж, пасля забойстваў мірных беларусаў, пасля нябачных дагэтуль паводле размаху рэпрэсіяў, што нам прапаноўвае дыктатар? Можа, ён хоча пакаяцца, аддаць народу ўзурпаваную ўладу, на каленях папаўсці да блізкіх, забітых і да канца жыцця вымольваць у іх прабачэнне? Не. Папросту перагарнуць старонку, жыць далей, як і раней, ды рабіць выгляд, што нічога не адбылося, каб мы з вамі і надалей заставаліся быдлам, а Лукашенка всемагутным уладаром. А яшчэ лепей замацаваць гэта ўсё ў найвышэйшым законе краіны. Толькі што я пераказаў вам кароткі змест плану Лукашэнкі па вывядзенні краіны з крызісу. Больш падрабязна працягне мой калега Ігор Станкевич. Пустое фае палацу Рэспублікі. Самотны дыктатар перад люстрам папраўляе гальштук. Праз некалькі хвілінаў ягоны сольны выступ. Сваю даўгую прамову Александр Лукашенко пачаў з павучанняў. Меньше смотрите в разного рода каналы, живите своей жизнью. Нас качали до сих пор, качают сейчас, особенно вас. Я уже привыкший, будут качать и потом. Как в народе говорят, особо не парьтесь. У зале 2700 дэлегатаў. Номенклатура, ідэолагі, мясцовыя дэпутаты ды ў потай абраныя прадстаўнікі працоўных калектываў. Яшчэ некалькі месяцаў таму сход прэзентаваўся Лукашэнкам як мерапрыемства для дыялогу і прымірэння. Аднак з-за масавых рэпрэсіяў прадстаўнікі дэмакратычных сілаў, супернікі, канкурэнты ды ворагі, як іх называе дыктатар, ад удзелу адмовіліся. Замест расповеду аб дасягненнях за 26 гадоў кіравання Лукашенко кажа пра спробу захопу Беларусі пры дапамозе маланкавай вайны бліцкрыгу. Была предпринята попытка не цветной революции, а мятежа. По принципу, смотрите, как назвали, бліцкрыг. На галоўнае пытанне, якое хвалюе амаль усіх беларусаў, дыктатар адказвае, што можа сысці з улады пры двух умовах. Першы пункт – цішыня і спакой у краіне і ніякіх пратэстаў. Вторым пунктом мы запишем, что ни один волос из вас, из сторонников нынешнего президента, упасть не может. Вот поэтому я предложил Всебелорусского народное собрание сделать конституционным органом. Гэта не першая прамова дыктатара аб сыходзе з улады. Все промовы Лукашенко построены на одном. Никому ничего не дам. Вы должны мне все отдать, чем владеете. И все должны быть бедными. Причем всегда, даже после его, так сказать, ухода. И фактически все, что он им предлагает, людям, которые его поддерживают, это то, что он их оставит в живых. На другі дзень сходу Александр Лукашенко засяродзіўся на бізнесе. Размова, аднак, не пра палёгкі для бізнесоўцаў. Частные медицинские клиники почти сплошь и рядом. Ты, я батька, вон отсюда, я тебя лечить не буду.
Скажите, какая должна быть моя реакция на это? Так вот, я говорю, непопулярно, чтобы вы знали, мы вас будем вырезать каленым железом за подобные вещи. Пагрозы прагучалі і на адрас палітычных апанентаў. Лукашенко адзначыў, што парламент прыме законы, якія ўзмоцняць адказнасць за несанкцыянаваныя акцыі. Адна з мэтаў сходу – нагнаць страху на грамадства, мяркуе палітолог Сергей Николюк. Если мы вспомним, то на протяжении всех таких, знаковых событий в новейшей белорусской истории, а такие события, как правило, всегда были приурочены или, вернее, спровоцированными электоральными кампаниями, то всегда вдруг появлялись какие-то террористы и так далее. Што ж да праекту новай канстытуцыі, Лукашенко абяцаў, што ён будзе гатовы цягам года. На пачатку наступнага мае адбыцца рэферэндум. Калі в этой новой конституции будет, скажем, поменьшаны паўнамоцтвы президента, и там не будзе ўзгадкі про всебеларускі народный сход, так тэоретычна разважаючы, можно и голосовать за такую конституцию. Але гэта такие абсолютно абстрактные думкі, пакуль мы не ведаем увогуле, што будзе за канстытуцыя. Зразумела, што эту канстытуцыю Лукашенко будзе пісаць пад сябе. Шосты ўсебеларускі сход адназначна і выразна вызначыў стратэгічнае ўзаемадзеянне з Расіяй. Сам Лукашенко чарговы раз заявіў, што гатовы паміраць за яе. Падтрымалі яго і дэлегаты сходу. Уладзімір Макей заявіў, што імкненне Беларусі да нейтралітэту не адпавядае бягучай сітуацыі, а Расія мае быць у прыярытэтах. Іншы дэлегат прапанаваў залучыць у канстытуцыю палажэнне аб калектыўнай бяспецы. Калі канстытуцыйна замацоўваецца членства Беларусі ў сістэме калектыўнай бяспекі, чаго не было, ніколі не было, то гэта азначае, што фактычна грамадзяне Беларусі павінны выконваць тое, што будзе прынята ў Міністэрстве абароны Расіі, будзе прынята у Москве. Усебеларускі народны сход – спектакль не толькі для ўнутранага карыстання і не толькі на экспарту Расію. Паводле палітолага Ольгі Харламавай, адрасат таксама Захад. Калі называць рэчы сваімі імёнамі, то гэта банальны шантаж. Калі вы далей працягнеце санкцыйную рыторыку, калі вы далей будзеце спрабаваць уплываць як з пункту гледжання беларускіх уладаў на унутраныя праблемы, у нас ёсць Расія, да якой мы можам пераскачыць. Між тым, на канец лютага запланаваная сустрэча Лукашэнкі з Пуціным. Апроч паглыблення інтэграцыі паміж Беларусю і Расіяй, гаворка мае пайсці аб вылучэнні чарговага расійскага крэдыту. Ігор Станкевич, Белсат. Уже зараз з намі на відэасувязі з Менску філосаф, метадолог Владзімір Мацкевіч. Спадар Владзімір, вітаю вас. Добрый вечер. Спадар Владзімір, я адразу прызнаюся, мне нерваў не хапае глядзець усю гэтую трызню Лукашэнкі ўжо шмат гадоў. Я не адсочваў там цалкам, што наказалі на гэтым сходзе. Аднак з рознымі меркаваннямі, рэфлексіямі на ўсё гэта я знаёміўся. І ведаеце, цэлы букет гэтых мэтаў магчымых, дзеля чаго гэты ўвогуле сход ладзіўся, праводзіўся, называўся гэта і мабілізацыя ўласна гэтых ябацек, паказаць, што мы разам, ні адзін волас з вас не ўпадзе, тут мы такія, там гэта не народ. Таксама называлася, што гэта і запалохванне якраз тых, которых он не лічыць народам Лукашенко. Таксама і спектакль для Пуціна і шантаж для Захаду. Ваша версія, магчыма, супадае з нейкая бліжэйшая, альбо нейкая свая ёсць? Навошта ўвогуле гэты сход, гэтую сходку трэба было ладзіць Лукашэнку? Я уже некалькі разоў казаў, што мне вельмі не падабаецца, колькі ўвагі незалежныя СМІ надаюць гэтай незначнай падзеі. Паколькі мяне заўсёды пытаюцца пра гэта, я таксама, як і вы, не слухаў гэта ні ў прямым эфіры, ніяк, карыстаўся толькі пераказамі. Каб нейкую выснову зрабіць, я магу зрабіць адну выснову, што Лукашенко вырашыў
калі паміраць, то з музыкай, што называецца. Ён не жадае саступаць ні ў чым, не пакіне там ахову ці абарону рэжыму і будзе паміраць разам вось з тымі, каго мы бачым зараз на экране на гэтым сходзе. Ён за паўгады сапраўды не здаў нікаго, нават відавочных злачынцаў, ні забойцаў Тэрайкоўскага, ні забойцаў Романа Бандарэнкі, ні махляршчыцу Ермошыну, нікога. То бок ён паказвае, што ўсе яны павязаныя адным ланцугом і гінуць прыйдзецца ўсім разам. Ну, у гэтым сэнсе ён пацягне за сабой усю краіну. І ўсе яго выказванні, прамовы, вось гэтыя рэзкія экстрэмісцкія выказванні, яны толькі пра гэта сведчаць. Паміраць будзем усе разам. Я не саступлю ні ў чым. І вось з гэтага трэба сыходзіць нам усім, калі мы нешта прагназуем у палітыцы, нешта плануем, ну і ўвогуле думаем пра краіну. Ён знішчыць краіну разам з сабой. Вы ведаеце, вось тое, што вы зараз кажаце, мне вельмі блізка насамрэч у асэнсаванні гэтага ўсяго. І нагадва, ведаеце, вось гэтую фразу, якую Путін калісьці сказаў пра ядерны удар. Памятаеце, усе здохнуць, а мы там трапім у рай. І вось атрымліваецца, што у Лукашэнкі прынцыпе тое ж самае, толькі ў такім карыкатурна, значна меншым маштабе. Але... Ну, якая краіна, да, як ён уяўляе сабе краіну, такі тэракт плануе сапраўды. Ну, альбо які дыктатар, такі, вось гэта вось усё. Але разам з гэтым, чыста лагічна, у мяне вось у гэтае тлумачэнне не трапляе вось гэты велізарны расійскі сцяг, які там многіх там прыцягнуў увагу, які ён там уляпіў на ўсю сцяну. Ну і гэта здавалася б навошта. Калі ты ўжо збіраешся там ці ў рай, ці папросту здыхаць з усімі гэтымі амаль 3000 ябацяк, то навошта гэты сцяг? Ты збіраешся паміраць у Расіі, ці што? Ці сам памерці, а што не дамрэ у Расію аддаць? Што гэта-то было? Ну, калі б не расійская падтрымка, ён ужо сканаў бы цалкам. І таму Расія для яго адзіны рэсурс, адзінае апірышча ў гэтай сітуацыі, бо нічога ў краіне няма. Больш таго, ён падрубае нават тое, што ён калісьці меў. І глядзіце, вось, ну, я б так сказаў, калі нехта думае, што он яшчэ мае шанец застацца па-за палітыкай, то гэта дарэмная думка, марнае меркаванне. Прыйдуць за ўсімі. І чарга ўжо устаноўленая. Вы пакуль на свабодзе, але вы разумееце, ваш бізнес знішчаць, вас там просто стаіце ў чарзе на затрыманне, на допыт там, і так далей, і так далей. Застацца па-за гэтай сітуацыі нікому не мае шансаў. І таму вось ён рубіць бізнес, ён рубіць фактычна там медыцыну, ўсё, што з'яўляецца так фундаментам дзяржавы. І тады адкуль ён можа мець хоць нейкую падтрымку? Ну толькі з Расіяй. І таму Маккей, вось гэтая прастытутка фактычна палітычная, да, сёння заяўляе, што ніякага нейтралітэту і это самае толькі з Расіяй і так далей. Гэта разумеюць ужо вышэйшыя чыны вертыкалі, што без Расіі яны ўжо пакойнікі, нябожчыкі. Паслухайце, ну вось гэтыя нябожчыкі, якія пакуль што прынамсі ніяк не памруць, разваліваюць сапраўды нашу краіну у такой сітуацыі. Навошта яны дагэтуль
трымаюць вось інстытуты дэмакратычныя, якія ў нас хай бутафорскія, але яшчэ ёсць. Там яны ж зараз і на гэтым сходзе таксама заяўлялі, што вось у нас там выбары нейкія мясцовыя будуць, потым яшчэ рэферэндум, на якім мы там гэта ўсё прымем. Гэта-то ім навошта? Калі яны ўжо там на той свет сабраліся, калі краіну гэту закапваюць цалкам, навошта ім яшчэ паралельна спрабаваць гуляцца ў дэмакратыю? Чаму б як той жа Кадафі папросту не сказаць: так, буду я, тут у мяне зондеркаманды, тут у нас швадроны, гэта паўлічэнкі, мы бегаем, рабуем, забіваем, садзім і ўсё. Навошта яму гуляцца? Он не нагуляўся ці што? Ну, тут два моманты. Па-першае, калі ружжо вісіць на сцяне ў тэатры, яно там у нейкім акце павінна выбухнуць, выстрэліць. І інстытуты ці структуры, якія існуюць, яны павінны функцыяніраваць. І для функцыянавання ў іх ім патрэбны планы. Таму гэта рытуальнае выкананне там розных працэдураў, гэта абавязковы абавязковае наканаванне любых інстытутаў. Это раз. Па-другое, это тое, што ён бы мог, як Кадафі, напэўна, застацца толькі з сілавікамі сваімі, калі б у яго была труба, як у Кадафі, там ці скважына гэтая нафтавая. Да? Бо АМАП, міліцыю, там усіх, хто яго падтрымлівае, трэба чымсьці карміць. Яны просто так галоднымі і босымі і голымі бегаць не будуць. На гэта патрэбны там рэсурсы, грошы і так далей. Нафты ці там чагосьці вось таннай крыніцы здабытку рэсурсаў у Лукашенка няма, акрамя расійскай падтрымкі. Таму ён вымушаны нейкім чынам усё ж такі трымаць эканоміку, ён будзе яе рабаваць бізнес, рабаваць прадпрыемствы, там банкі і так далей, але яны павінны функцыянаваць, бо без гэтага ён не зможа карміць сваіх дзяржымордаў, вось гэтых мардаваротаў, Антон Макутаў. Так што тут ён патрапляе ў неабходнасць функцыянавання. Ведаеце, а мясцовых выбараў я б паставіўся ўсур'ёз, Валер. Так, калі ласка. Бо гэта можа быць проста наступным крокам працягу нашай рэвалюцыі. Бо паколькі вось тыя планы, якія агучылі сёння клуб Ціханаўскай і гэты нацыянальнае антыкрызіснае кіраванне, яны, скажем так, беззубыя і невыразныя. На май-травень месяц, што там прызначана, гэта высасана з пальца, ўзята са столі. Таму наступнай істотнай і лёсавызначальнай, можа, нават падзеяй нашай сітуацыі могуць стацца мясцовыя выбары, з якіх можна распачаць рэвалюцыю знізу. Праўда, яны пакуль не бачаць актыўнасці з нашага боку да гэтых выбараў, таму яшчэ іх плануюць, як Ярмошына сказала, на снежань гэтага году. А калі яны ўбачаць, што мы сур'ёз таксама бярэмся за гэтую справу, яны могуць спалохацца і адмяніць іх, усталяваўшы дыктатуру вось той з адменаю тых самых інстытутаў, пра якія вы пыталіся толькі што. Спадар Владимир, я все-таки хочу удакладніць наконт выбараў, калі вы звярнулі на іх асобна ўвагу. Дык а ў чым небяспека для лукашыстаў вось на гэтых выбарах, калі яны могуць сфальсіфікаваць, як і раней? Што павінна адбыцца? Ці это байкот? Што ўвогуле павінна адбыцца? Могуць фальсіфікаваць, але ж зараз байкот гэта ўжо не актуальная, састарэлая тактыка. Добра, тады што іх палохае там? Глядзіце, выбары прэзідэнцкія 2020 года, яны таксама запланаваныя былі як фальшывыя выбары, махлярскія, да? А тут у 2020 годзе мы маем неверагодны ўздым мясцовай актыўнасці, чаго раней ніколі не было. Двары, мікрараёны, раёны, малыя гарады і так далей. Па ўсіх паўстала новая грамадзянская супольнасць, якая не падобная ні на той трэці сектар, які быў, ні на
старую апазіцыю. І гэта нават і не новая апазіцыя, но тым сэнсе, як это называлася ў мінулым годам, якая зараз ператварылася, амаль злілася са старой апазіцыяй. Да? Гэта новая з'ява неверагоднай актыўнасці масаў на нізах. І вось гэтым можна скарыстацца, каб даць сапраўдны бой і надаць імпульс рэвалюцыі знізу. Калі мы зразумеем палітычную вартасць гэтага кроку і распачнем сапраўдную падрыхтоўку да гэтага, палітычную падрыхтоўку, не там лавачкі, скверікі і так далей, а сапраўдную палітычную падрыхтоўку, каб узяць на мясцовым узроўні саветы пад наш кантроль. Ну што ж, у кожным выпадку перамагаюць тыя, хто змагаецца, а не папросту сядзіць і чакае. Дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову. Владзімір Мацкевіч на відэасувязі з Менску, філосаф, метадолаг, быў з намі. Ну а мы, спадарства, зірнем крыху панад межамі, можна сказаць, у памкненні да лепшага жыцця, да вяртання нашай краіны да стану нармальнасці, адэкватнасці. Мы, беларусы, адзіныя. Як у Беларусі, гэтак і па-за яе межамі. Нашыя суайчыннікі ладзяць акцыі салідарнасці з беларускім народам літаральна па ўсім свеце. Невялічкая падборка нацыянальнага адзінства ўжо зараз вашай увазе. Сейчас мы побежим туда! Живи Беларусь! Спектакль! Мы верим в нашу победу и в невероятных белорусов! Белорусское народное собрание – это волк и Мы верим, что весь этот цирк, весь этот театр одного актера, он скоро уедет и далеко, и надолго, и навсегда. Лукашенко музык! Лукашенко музык! Лукашенко музык! Лукашенко музык! У нас есть возможность давить на преступников извне. У нас есть возможность сделать их жизнь невыносимой. Они это заслужили. Живи Беларусь! Ну, я читаю, спадарства, наш стрим, чат у стриме нашего выдания на Ютубе. Тут такое, я вам скажу, рубілава сапраўдная ідзея. Я хацеў вось у працяг папярэдняй нашай размовы тэмы прачытаць каментар Антанаса Крушнаўскаса. Смотрел я его, то бок Лукашенко, выступление. За 1,5 часа насчитал десяток явных противоречий самому себе, и это только в одном выступлении. Так адекватен ли он? Ну, такое дастаткова рытарычнае пытанне. Тым часам мы яшчэ запыталіся і жыхароў Менску, Віцебску, уласна, пра гэты усебеларускі народны сход. Давайте паслухаем адказы наших суайчыннікаў і перайдзем да наступнай тэмы. Я считаю, для людей не имеет никакого смысла это собрание, ну, для думающих людей. Это чисто для галочки. Мне нравится, что он будет. Я думаю, что решения какие-то примет. Так что я думаю, что все будет хорошо. Это не народный сход, это чиновники и прихлебатели Лукашенко. А что про это говорить? Ну, что это? То, что
президент нелегитимный, то и сход нелегитимный. Будет проходить сход, но какие-то основные вопросы будут там рассматриваться. Ждем, какие вопросы, какой будет результат, посмотрим. Это все тоже как картинка, а по факту там ничего не решится. Для Беларуси полезно там ничего не будет. Там ничего нового не будет. Что все эти делегаты будут молчать и кивать, им же за это заплатят денег. И еще, кстати, у них там экскурсии будут, мне рассказали, потому что у меня у знакомой начальницы делегат. Там у них экскурсии, проживание трехдневное. В общем, веселуха полная. Надеюсь, они круто потусят, но нам ничего хорошего с этого как бы не выпадет. А ўжо вось тут зноўку у нас у стрім-чаце пачынаецца паніка. Белор пытае, і тут раз, два, три, четыре, ну, тут больше за десятак пытальнікаў. Дзе Вячорка? Вячорка, Франак Вячорка ўжо зараз з намі на відэасувязі з Вільні. Гэта дарадца Святланы Ціхановскай у замежнай палітыцы. Франі, вітаю цябе. Добрый вечер. Бачыш, вось чакаюць нашыя гледачы, дзе ж ты, таму што анансавалі, што будзе размова з табой, будзем падсумоўваць нават не то, што цяперашні тыдзень апошні, а вось паўгода пратэстаў пасля выбарчых, таму што якраз вось зараз 6 месяцаў. Паўгода мінула, ўжо крыху больш. Ці можам рабіць за гэты час нейкія высновы, нейкія падсумаванні, калі так, то калі ласка, у тваёй версіі? Так, Валерый, сапраўды прайшло паўгода, і самы час рабіць нейкія высновы, падвесці вынікі. Я думаю, што можна раздзяліць нашу працу на некалькі франтоў. Мы адназначна перамагаем у міжнародным фронце, адназначна Лукашенко не прызнаны, бальшыня еўрапейскіх краінаў па нашым баку аказваюць дапамогу. Апошняя аб'ява ад Нямецчыны пра тое, што яны будуць выдаваць візы беларусам, падтрымліваць прафсаюзаў і спартоўцаў, гэта быў такі вельмі моцны крок, сігнал усім іншым краінам. У чым мы прайграем, магчыма, гэта вуліца і гэта ўнутраная палітыка. Лукашенко нейкім чынам замацаваў свае пазіцыі. Мы бачым, ну, можа быць, не тупік, а такую акопную барацьбу. Мы ў акопах, яны ў акопе, ні ў однага боку няма дастаткова сілаў, каб пераламіць сітуацыю. І адназначна проста выхаду на вуліцу недастаткова. Зіма, холадна, людзі ў нейкай фрустрацыі, дэпрэсіі. І тут, безумоўна, трэба нейкія дадатковыя фактары, каб гэты статус-кво пераламіць. Ці гэта будзе эканоміка, ці нейкія знешнія фактары, ціск на рэжым, мы не ведаем. Так ці інакш, мы нашмат далей, чым мы былі 9 месяцаў таму, мы нашмат прасунуліся, але мы яшчэ не дабіліся галоўнага, мы не прымусілі Лукашэнку сысці. І вось гэты апошні кавалак дыстанцыі цяпер, ён самы галоўны, але і самы складаны. Ну, наконт складанасцяў, там недапрацовак, гэта, можа, асобная размова. Ўсё-ткі хацелася б у гэтым часе, калі многія людзі сапраўды дзесьці там у расчараванні, у дэпрэсіі, акрэсліць перамогі. Чаго мы дасягнулі за гэты час? Безумоўна, мы занялі прастору. Год таму назад не было столькі ініцыятываў, арганізацыяў і ў Менску, і ў беларускіх рэгіёнах. Людзі не выходзілі свабодна на вуліцы, нават дваровыя маршы, якія цяпер адбываюцца, няхай сабе не такія шматлікія, яшчэ год таму былі немагчымыя. Вы бачыце, колькі падпольных друкарняў функцыянуе ў Менску. Я сам здзіўляюся, гледзячы на зводкі Міністэрства ўнутраных справаў, колькі незалежных ініцыятываў, падпольных ініцыятываў усё яшчэ функцыянуюць, працуюць і дзейнічаюць. Мы адваявалі гэтую прастору, зараз гэтую прастору трэба зафіксаваць, яе трэба утрымаць. Таксама мы дабіліся непрызнання Лукашэнкі. Паглядзіце, вось гэты ліст, які нібыта Лукашенка атрымаў ад Еўрапарламенту, як Еўрапарламент асцярожна і акуратна тлумачыўся, апраўдваўся, што Лукашэнку не прызнае. Я думаю, што Лукашэнку не будуць прызнаваць ні ў Еўропе, ні Злучаныя Штаты Амерыкі. Джулі Фішер, мы так хваляваліся, што яна паедзе ўручаць граматы, пакуль нават не збіраецца ехаць у Менск. Кітайскі пасол, які праігнараваў гэты ўсебеларускі сход, нават кітайскі пасол, паказвае на тое, што не ўсё соладка
у Лукашэнкі. Ну і самае важнае, тое, што мы падыходзім нарэшце да правасуддзя у міжнародным крымінальным судзе, тым самым гаагскім трыбунале выбралі пракурора, які гатовы ўзбуджаць справы, у тым ліку па Беларусі. Гэта дае нам такую цёплую надзею, тое, што ўсе гэтыя злачынствы, якія рабілі лукашэнкаўскія МОНаўцы, КГБшнікі, губопікі, не будуць беспакараныя. І ўсё гэта скончыцца гаагскім судом для вінаватых. Франя, яшчэ одна тэма, якая мяне даўно непакоіць, і размаўлялі мы з табою ў розны час пра яе. Ведаем, што пакуль зараз няма ранейшых масавых акцыяў, лукашысты робяць стаўку на раскол самога пратэсту, інтрыгі, сваркі, дыскрэдытацыя, адкрытая хлусня, перамешванне фактаў, гэтак далей. Разам з гэтым мы таксама бачым, што Лукашенко на агул робіць стаўку на раскол беларусаў, усяго грамадства, супрацьстаўляючы нават у сваёй публічнай рыторыцы адных беларускіх грамадзянаў іншым беларускім грамадзянам. Ці ёсць нейкі агульны рэцэпт, як асобна для прыхільнікаў пераменаў, гэтак і агулам для беларусаў, незалежна ад таго, хто якіх поглядаў, хто як бачыць сітуацыю, рэцэпт, як пазбегнуць гэтага расколу? Адзінага рэцэпту няма. Усё будзе залежыць ад спеласці, сталасці беларускага грамадства. Ці гатовыя людзі пераступіць пра свае погляды, саступіць, прызнаць, што не ўсе за бел-чырвоны-белы сцяг, не ўсе за незалежнасць, не ўсе за інтэграцыю з еўрапейскім звязам. Нам трэба прызнаць, што людзі, якія былі 16 жніўня на вуліцах, яны былі вельмі розныя, і не ўсе былі за Святлану Ціхановскую. Многія галасавалі у тым ліку супраць Лукашэнкі. Калі мы здолеем пераступіць праз гэта і знайсці тое, што нас аб'ядноўвае, тады ў прапаганды не застанецца інструментаў. Цяпер іхняя задача падзяліць на маленькія групы нас, паказаць не тое, што нас аб'ядноўвае, паказаць тое, што нас адрознівае, тое, што нас дзеліць. Вы бачыце, як прапаганда пайшла ў наступ. Так, гэтая прапаганда нягеглая, яна дурная, яна нелягічная, што Ігар Тур, што Азаронак, што ў гэтыя ўсе сюжэты і публікацыі мукавозчыкаў савецкай Беларусі. Але яна працуе, таму што яны паўтараюць шмат разоў. І тут ёсць некалькі момантаў. Першае, трэба ігнараваць, не тыражаваць гэтую прапаганду, а другое, трэба паказваць тое пазітыўнае, чаго мы ўжо з вамі дабіліся. Трэба ствараць контент, выходзіць у эфіры, заводзіць самім YouTube-каналы, весці, расказваць людзям. Зараз у людзей ёсць попыт на рэфлексію таго, што адбываецца, таму што падзеяў не так шмат, а людзям трэба пераварыць гэта. Таму такія папулярныя гэтыя онлайн-стрымы, што ў Сцёпы, што ў Вольгі Карач, што ў іншых стрымераў, таму што людзям трэба выгаварыцца. І давайте просто будем ствараць інфармацыйную прастору вакол сябе пры дапамозе сродкаў лічбавай камунікацыі. Давайте будем разом, потому что мэта у нас одна, гэта нормальная, адэкватная Беларусь, у якой знойдзецца месца для ўсіх. Франя, дзякуй вялікі табе за размову і ў тваёй асобе. Дзякуй усім дэмакратычным сілам, якія працуюць разам, як частка беларускага народу, разам з усім беларускім народам вось на нашу лепшую будучыню. Дзякуй вялікі. Франа Квячорка, дарадца Святланы Ціхановскай у замежнай палітыцы, быў з намі на відэасувязі з Вільні. Ну і, канешне, як бы добра гаспадарства было... Дзякуй, што запрасілі, прабач, што я спазніўся сёння. Все добра, дзякуй вялікі. Канешне, як добра было б, я працягну эфір, каб вось гэтыя беларускія рэаліі былі зусім іншыя, каб нагода для сённяшняга эфіру гаспадарства была куды прыемнейшая. Каб 14 лютага мы размаўлялі б з вамі не пра судзілішчы, не пра пагрозу акупацыі, не пра нашых забітых суайчыннікаў, ды пра іншыя жахі лукашызму, а, скажам, пра дзень усіх закаханых. Зрэшты, давайце гэтую тэму ўсё-такі закранем, што, праўда, з папраўкаю, уласна, на беларускія рэаліі. Сёння сотні і сотні нашых суайчыннікаў і суайчынніц з-за палітычнага пераследу знаходзяцца за кратамі і вымушана сустракаюць вось гэты дзень Святого Валянціна без сваіх каханых. Адначасова за гэтыя паўгода мы з вамі сталіся сведкамі нараджэння
романтычных звязаў літаральна на барыкадах. Каханне ў часе рэвалюцыі ў матэрыяле Насты Каханович. Все? Да, есть. Поцелуй. Все. Вяселле на акцыі пратэсту. Гэтак адзначылі свой шлюб Святлана і Дмітрый. 15 жніўня ў Берасці адбылася адна з самых маштабных акцыяў пратэсту за ўсю гісторыю гораду. Тады на вуліцы выйшаў амаль кожны 10-ы жыхар. Сярод іх і наважэнцы. Когда людей очень много, типа, становятся совершенно классные какие-то эмоции, и мы просто получали удовольствие от того, что находимся вот вместе с людьми, которые такие же свободные по духу. Пара распісалася ў абед, і святкаваць вяселле наважэнцы не збіраліся. З навінаў даведаліся пра марш і спонтанно вырашылі долучиться. Дима скинул фотографию свидетельства о браке, и как раз мы встретили тех друзей, которым он это скинул, и они такие: а у них сегодня свадьба. И все шествие горько. Ну, все вокруг просто незнакомые люди, которые были. Зусім іншае сямейнае жыццё ў Вадзіма Жаромскага і Марфы Рабковай. Маладзёны жанаты ўжо 1,5 гады, але вось ужо амаль 6 месяцаў з іх Вадзім не бачыць сваю жонку, каардынатарку валанцёраў праваабарончага цэнтру «Вясна». У верасні яе змясцілі пад варту паводле абвінавачання ў падрыхтоўцы ці фінансаванні масавых беспарадкаў. Недавно мне начали наконец-то отдавать письма. Вот. Спустя месяцев блокады не можно узнать, как у нее дела, то есть непосредственно напрямую, хотя, естественно, многого она не напишет. Читаю Диккенса «Большие надежды». Не помню, писала ли тебе это. Вчера-сегодня мало читаю, ибо сложно сосредоточиться. Напишу, чтобы не забыть. Послушай песню «Вечная любовь». Очень трогательная. Это я тебе пою. Когда ее услышала, у меня даже слезы навернулись. Жонцы Вадзіма на днях высунулі новае абвінавачанне ўдзел у злачыннай арганізацыі распальванні варожасці. Марфа Рабкова займалася назіраннем за выбарамі і дакументавала сведчанні катаванняў. Таксама дзяўчына актыўна дапамагала бяздомным жывёлінам, і цяпер дома яе чакаюць 2 чатырохногіх гадаванца. Жильцы нашли в подвале целую кучу котят, и они из-за того, что там как-то замурованы были, у них инфекция, и они слепнуть начали. Вот. И взяли их в приют, и выжила вот эта одна кошка. Марфа і Вадзім пазнаёміліся ў 2016 годзе. Тады адзін з забегаў руху «Крытычная маса» скончыўся затрыманнем Змітра Паліенкі. Абое дапамагалі хлопцу, так і пачалі сустракацца. Цяпер дапамога патрэбная ім самім. Марфа ўжо амаль 6 месяцаў за кратамі. Передаю вкусные пряники, менее вкусные цукаты, печенье в виде сердечек в честь прекрасного праздника 14 февраля. Фрукты. Сустракае дзень закаханых без каханай і наважэнец Максім Паўлюшчык. Яму прысудзілі 2 гады калоніі агульнага рэжыму за надпіс «Не забудзем» для мемарыяла Тарайкоўскаму. Нядаўна Вікторыя і Максім ажаніліся наўпрост у следчым изолятары. Честно, я себя дома 2 дня настраивала морально, что я это делаю в СИЗО вообще. Но хотелось, конечно, чего-то более там лучшего. Как бы не думала, что это будет тюрьма когда-нибудь. Но настроила себя, поняла, что это СИЗО. Максим был счастливый. То есть он пришел уже с такой улыбкой на лице, уже там, не знаю, как бы эмоций столько было много. Рашэнне звязаць жыццё з Вікторыяй Максім прыняў на 3-й дзень іхнага тады яшчэ онлайн-знаёмства. Тады ў 2019-м ніхто з іх і падумаць не мог, што ўсё вяселле зойме 7 хвілінаў і пройдзе ў шэрых сценах изолятара. У наступную сустрэчу Вікторыя плануе наведаць мужа ў калоніі і паказаць яму дачку. Нарадзіць дзяўчына мае на пачатку сакавіка. Ты должна знать, что ты большая молодец, я с тобой мыслями и душой. Через пару дней на свет появится наше чудо, наша Дарина. И я хочу, чтобы вы знали, что я вас очень сильно люблю и никогда не оставлю вас. Вы моя жизнь. Мінулы дзень закаханых Вікторыя і Максім сустрэлі разам, але цяпер для дзяўчыны не існуе наогул ніякіх святаў, пакуль муж не вернецца дадому. Наста Каханович, Белсат. Ну што ж, на гэтым на сёння ў мяне амаль усё. У студыі для вас працаваў я, Валер Руселік. Дзякуй гаспадарству за ўвагу. І на развітанне яшчэ крыху кахання, якое, як вядома, пераможа якую заўгодна цемру, нават самую пляшывую.
и самую вусатую. Сёння, в дзень святого Валянціна, мы, жыхары горада Жодина, Хочем признаться в любви нашей вольной и незалежной Беларуси. Не люблю. Не люблю.